Ядвіга Радзілоўская пражыла даволі доўгае і складанае жыццё. Цяжкія гады вайны закінулі ў Беларусь. Яна спаткалася з цудоўным чалавекам Вадзімам Андрэевічам Раздзялоўскім, які стаў яе верным сябрам на ўсё жыццё. Навогул Ядвіга не мела шырокага кола сяброў. Акрамя маладзечкіх мастакоў, якіх яна называла калегамі, мастакамі былі яе сябры. Михась Константинович Севрук з Нясвіжа, графік Петр Сидорович Дурчин з Менску, жывапісец Іван Дем'янович Рудчык з Брэста. Дарэчы, Іван Дем'янович нарадзіўся ў Польшы, таму яны і сябравалі з Ядвігай Іосіфаўнай. Пасля цудоўны сябра Ядвігі Іосіфаўны Фёдор Фёдорович Зильберт, прыкладнік. І выдатная жанчына, сяброўка Ядвігі Іосіфаўны Александра Ануфриевна Паслядович. Ядвігі Іосіфаўны не было часу, каб яго марнаваць на пустыя размовы. Калі мы ішлі да Ядвігі Іосіфаўны, мы заўсёды думалі, аб чым будзем гутарыць і ці патрэбна ёй гэтая гутарка, таму што мы маглі змарнаваць яе творчы час. Ядвіга Іосіфаўна пражыла вельмі сціпла. Яна любіла адзіноту. Магчыма, таму, што ў адзіноце яна адчувала сябе як творца, як тонкі лірык, паэт. Мы чыталі яе творы. Выдатная, пранікнёная лірыка. Ядвіга Іосіфаўна валодала фартэпіяна, любіла вельмі Шапена. Яна валодала некалькімі замежнымі мовамі. Яна была філосаф. Магчыма, таму яе творы такія глыбока філасофскія. Нават кветкамі яна магла выказаць тое, што другому мастаку было проста не пад сілу. Калі глядзіш нацюрморты Ядвігі Радзілоўскай, здаецца, гэта вечнае мастацтва. І цудоўна сказаў прафесар Анатоль Александрович Аникейчик на адной з выстаў у Менску. Творы Ядвігі Іосіфаўны могуць вісець у лепшых галерэях Еўропы. Дома нумар 5 па вуліцы Віленскай, у якім доўгі час жыла і працавала цудоўная мастачка Ядвіга Іосіфаўна Радзілоўская. У гэтым доме на другім паверсе збіраліся мастакі, збіралася творчая інтэлігенцыя. Гэта было тое месца, куды хацелася прыйсці, таму што там жыў цудоўны чалавек, чалавек, які мог аб'ядноўваць розных па характару, па творчасці людзей. Гэта мастачка, якая ўнесла вялікі ўклад у беларускае мастацтва і ўвогуле мастацтва еўрапейскае. Гэта быў чалавек высокай культуры, высокага мышлення. Гэта чалавек, які аб'ядноўваў вакол сябе творчых людзей. Мы вельмі часта тут збіраліся, шмат размаўлялі. З гэтым чалавекам можна было размаўляць на любую тэму. Яна вельмі тактоўна выслухоўвала. Иосифовны Радзілоўскай. У меня адбылося где-то ў 60 1963 годзе, в Маладэчне. Тады якраз нам прыпала па заяўцы краязнаўчага музея працаваць над агульным творам, прысвечанаму вызваленню Беларусі. Это 17 верасня 1939 года. Вось тут я адчуў, што маю справу, маю дачыненне і знаёмства з вельмі такім высокаадукаваным, культурным і таленавітым чалавекам. Ядвіга Іосіфаўна Радзіялоўская запамяталася мне з таго часу, калі мы адначасова працавалі ў студыі выяўленчага мастацтва, і яна вельмі прыхільна адносілася для студыйцаў, і вельмі карысныя былі яе вопыты у сэнсе дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. А як жывапісец для мяне Ядвіга Іосіфаўна была вельмі вартаснай у тым сэнсе, што это быў чалавек высокого талента, высокай каларыстычнай такой школы, якая все-таки крыху не хапала для нашего выхавання. Яна мела загартоўку яшчэ з польскіх часоў, калі вот эта жывапісная канцэпцыя была немалаважным фактарам у выхаванні мастакоў. Ядвіга Іосіфаўна Радзіялоўская была шчырым і патрыотам сваей радзімы, безумоўна. Будучы польского паходжання, яна тым не менш вельмі паважала і беларушчыну, дзе яна пражыла амаль усё сваё свядомае жыццё. І ў гэтым сэнсе у нас было адзінае супадзенне, што трэба берагчы, трэба цаніць і выхоўваць нашу беларускую культуру. Частыя сустрэчы з Ядвігай Іосіфаўнай Радзіялоўскай былі і ў студыі, і ў яе дома, калі мы для того, каб праведаць, паколькі яна жыла в асноўном адна, праведаць і збавіць яе час маркотны, сабіраліся ў яе кватэры. Мне вельмі падабаліся яе нацюрморты. Па сутнасці гэта класік нацюрморта, наколькі прызнаны ва ўсей нашай беларускай грамадскай мастакоўскай супольнасці. Яе творы у музеях заўсёды вылучаліся сваёй менавіта кампазіцыйнай адметнасцю і каларытам. І самае галоўнае, што яна заўсёды уносіла нейкую ідэю. Здавалось бы, такі вот, ну, такі мёртвы, як называется, натюрморт, это нешта такое застылае, а ў яе яны адухаўляліся. То ли кветкі, то ли якія-небудзь ветачкі, раслінкі, то предметы, у яе яны ажывалі і надавалі вельмі змястоўны такі каларытны фон. Ядвіга Іосіфаўна разумела і была майстрам і партрэта. Прывозіла сваёй летніку на Каўказе, когда она там мела сваю майстэрню невялікую, прывозіла добрыя партрэты тых людзей, з кім яна там абшчалася. Ну, мы прыкладна з аднаго такого заходнебеларускага выхавання вельмі многа мелі ўзаемнапаразуменне адносна сучаснай рэчаіснасці. Нам было прыемна, я ведаў польскую мову, хаця мы размаўлялі звычайна на агульна прынятай рускай мове, но гэта нам не мешала быць самім сабою і как-то сваёй патрыятычнасць, прыхільнасці да сваіх народаў. І гэта нас аб'ядноўвала. Ядвіга Радзіялоўская была нейкім такім звязуючым звяном сярод нашай мастакоўскага асяроддзя ў Маладэчне доўгі час. Пражыла яна таксама немала, і нелёгкае жыццё было. І вось ее, ну, такая спадчына застаецца па сённяшні дзень. Я маю на ўвазе даже спадчыну адносінаў, і мы часто ўспамінаем, як трэба і цаніць, і паважаць наша сяброўская мастакоўскую супольнасць. Бывают такие подарки судьбы, как встреча с удивительным человеком, каким была Ядвига Иосифовна. Она была и удивительный человек, и уникальный художник. Ее работы поражали такой жизненной силой, таким светом и позитивной энергетикой, которую она всем дарила при общении. Она поражала еще тем, что, имея уже такой преклонный возраст, она была удивительно молода душой. Рядом с ней не чувствовалось никогда этого возраста. Она объединяла вокруг себя молодых, творческих людей, и мы, находясь рядом с ней, конечно, все объединились. И это объединяет нас и сейчас, потому что такой человек, она была удивительно щедрой, доброй, чуткий. И вот самое удивительное, что она была очень простой человек, что свойственно только истинному интеллигенту. И, конечно, мы, безусловно, вспоминаем ее как свет, тот свет, который она нам дала, и сейчас этот свет все эти годы с нами. Для меня не было встречи с Радзиловской, ну, наверное, бы совершенно по-другому моя бы сложилась и жизнь, потому что она еще была как образец истинной женщины. Но она всегда была элегантна, всегда была красива, вот именно красива своей внутренней красотой. Она смотрела и следила за собой, у нее были в порядке ногти, прическа, одежда, вот эти украшения, аксессуары, которые всегда дополняли ее наряд, и это тоже как образец для подражания. И то, что мы ее сейчас помним, и она всегда с нами, и это нас и объединяет, и сближает до сих пор. И все, кто находился рядом с ней, мы не можем быть чужими людьми, даже сейчас. Мы как родственники, наверное, родственники по духу. Відаць, самім лёсам было мне наканавана сустрэцца з Ядвігай Іосіфаўнай Радзілоўскай. Гэта было 42 гады таму у студыю вяленча мастацтва прывяла мяне выкладчык нямецкай і ангельскай мов музычнага училища Любоў Мікалаеўна Бараўка. І не толькі тады, што прыехалі з Амерыкі, гаспадар Анатоль Пятровіч Вараўка уладкаваўся працаваць у трэст Будзельсельбуд. Ён быў выдатны геадэзіст. Дзеці Катя і Сярожа займаліся у музычным вучылішчы па класу раяля, у іх у хаце гучаў Шапен, таму у гэтай сям'і Ядвіга была заўсёды сваім чалавекам. Мне здарылася так, што цяжка сказаць, кім я стаў. Але ўсё ж такі гэты чалавек даў мне вялікі накірунак у жыцці. Я стаў выкладчыкам цымбал, хаця ў студыі было вельмі цікава займацца. Вы выкладалі Ядвіга Іосіфаўна, Кастусь Іванович Харашевич, Семен Иванович Кисель, Павел Петрович Герасименко, Эмир Мустафович Асанович. Сярод навучэнцаў тады былі Петр Дзёмаў, Иван Смоляков, Ирена Ханевская, Юрась Герасименко-Жизневский. Вы ведаеце, яны ўжо цалкам аддавалі сябе мастацтву, у іх гэта атрымлівалася, і трэба сказаць, што яны і мне дапамагалі. Напрыклад, той же Иван Иванович Смоляков падышоў мне, кажа: «Слухай, ну ты так малюеш няўдала, Ну паглядзі, твой збаночак прыгожы, такі надта падобны, але ён нематэрыяльны. Малюй так, каб можна было пастукаць па ім. А я не мог зразумець, думаю, чаму я так падобна намаляваў, а мяне ніхто не хваля. І ў той жа момант я бачу, што збанкі і сінія, і чырвоныя, і карычневыя, і чорныя, і іх хваляць. Таму неяк не ўдалося мне спасцігнуць таямніц жывапісу. Але вот што датычыцца наконт графікі, то мне здаецца, я там узяў у студыі. Таму што Иосифовна сказала, што у цябе цудоўны накід, у цябе артыстычны шрыфт, малюнак артыстычны, навогул ты па натуры графік. Ну, тады не здарылася так, што я цалкам аддаўся музыцы, выкладаў в музычнай школе. І заўсёды ў цяжкую хвіліну я прыходзіў да Іосифнай за дапамогу і парадай. Ну, напрыклад, адна вучаніца, выдатная вучаніца, здаецца, вось-вось закончыць эту музычную школу, ці кіне, не магу зразумець, далей нешта паступаць не хоча. Ядвіга Іосифовна кажа: «Расказвай». Я сказаў, што яна вельмі перагружаная, даў складаную праграму, хочацца ж неяк так, каб дзіця іграла добра. І я бачыў, што ліцэй іграе ў Менску і ў другіх гарадах, як дзеці іграюць. Хацелася, каб і сваё ў Маладзечне іграла таксама. І Іосифовна мне сказала: «Слухай, ты ведаеш, а ну навошта такую праграму даў? Навошта ты так здзекваешся над дзіцяцем? Няўжо ты думаеш, што ў яе няма ні сябровак, ні школы? І ўрэшце рэшт яна павінна адпачнуць, не толькі адны цымбалы павінны быць у яе галаве. Ты павінен прасіць прабачэння ў вучаніцы». І ведаеце, я так і зрабіў. І вучаніца закончыла акадэмію музыкі, сёння выкладае ў музычным училище нашым. І, здаецца, жыццё ўдалося ў яе. Можа, таму, што я папрасіў яе прабачэння, а гэта мне параіла Ядвіга Іосифовна. Оглядываясь назад, вспоминая 1665 год, год образования изостудии при Доме народного творчества, ну, я был самым молодым, пожалуй, в этой студии. Кто у нас преподавал? Ну, могу назвать фамилии Ядвиги Иосифовны Радзиловской, Константина Ивановича Хорошевича, ну и ряд других преподавателей, которые уже отошли от этой, может быть, работы вот, на данный момент. Ну, 3 года пролетели незаметно. То, что я смог взять, я взял. Вот. Коллектив был хороший, и педагогический коллектив, дружный, такой сплоченный, так и ребята, с которыми мы вместе учились. Ну, ребята, конечно, были старше меня, намного старше. Ну, кто-то дошел до конца эту дорогу, а кто-то сошел с дистанции, но это уже, как говорится, жизнь распорядилась по-своему. Вот. Ну, что хочется сказать. Вспоминая Ядвигу Иосифовну Радзиловскую, это был человек широкой души, очень отзывчивый и большой человеческой доброты. То есть, если какие-то возникали проблемы, пусть даже творческого плана или чисто житейского, всегда можно было свободно к ней обратиться, и она могла что-то посоветовать и помочь словом и делом. То есть человек, который работал, жил не для себя, а для других, будем так говорить. Вот. То есть я всегда с большой теплотой вспоминаю этого человека. Вот. Это человек, на которого можно, в общем-то, в жизни и равняться. Ну, пролетели годы, закончил студию. После этого армия, после армии пришлось немножко поработать, а после поступил в театральный художественный институт, тоже который закончил отделение графики, но на данный момент преподаю в колледже искусств города Молодечно. Ядвіга Іосіфаўна оставила самыя светлыя ўспаміны. Яна, відаць, оставила не толькі ў мяне, а ва ўсіх людзей, якія з ёй разам працавалі, сустракались. Ну, па-першае, успамінаецца яе невялічкая кватэра, круглы стол, за якім збіраліся людзі, ну, в большасці это мастакі, якія часам паміж сабой і не вельмі сябравалі, але гэты чалавек мог аб'яднаць усіх. Я ўспамінаю і Кастуся Іванавіча за гэтым сталом, і Юру Герасіменку, Пашкевіча, Васіля Лазоўскага, ну і, безумоўна, Юрыя Дзерыбуна, душу кампаніі, чалавека, які вельмі шмат дапамог Ядвіге Іосіфаўне, асабліва в апошнія гады, і зрабіў вельмі шмат таксама для культуры. Шмат выставак, шмат цікавых вечарын было зроблена сумесна і дзякуючы энергіі гэтага чалавека. Ну, а Ядвіга Іосіфаўна — гэта быў як бы цэнтр. І вось гэты круглы стол, як я ўжо казаў, вось мне ён як бы прыцягваў усіх. Гэта вечарыны, прысвечаныя любімай спявачцы Анне Герман. Гэта сустрэчы кожны год 1 сакавіка, як звала Ядвіга Іосіфаўна, на вечар Шапена, хаця гэта быў дзень яе нараджэння. Гэты сціплы чалавек пакінуў шмат твораў і шмат светлых успамінаў. Я думаю, што ўсе людзі, усе, вот і сёння, сустракаючыся з мастакамі, толькі добрае, толькі самае светлае вспоминаецца пра Ядвігу Іосіфаўну. Ну, а гэта, кажуць, творчасць мастака і асоба, яна непадзельная. І вось менавіта творы яе вельмі цельныя, вельмі цёплыя, светлыя, празрыстыя. Нацюрморты — гэта ўвогуле жанр своеасаблівы. І вось Ядвіга Іосіфаўна у сваёй творчасці і ў натюрмортах дабілася цудоўных вынікаў. Яе сёння ў нашым нацыянальным музеі знаходзіцца больш 20 твораў. Гэта сведчыць пра вялікі ўклад мастачкі ў культуру Беларусі. Успамінаецца шмат паездак, шмат вандровак разам з ёй. Кушляны, Крэва, ну, а в асноўным это заходняя Беларусь. Памятаю, як она малявала нацюрморты. Малявала яна ў сваёй кватэры невялічкай і толькі ў 80 гадоў атрымала майстэрню, і там уже потым мы сустракаліся ў гэтай майстэрні. На жаль, она там уже і не так шмат папрацавала, таму што ўзрост даваў сваё. Яна вельмі патрабавальна і вельмі доўга ставіла пастаноўку, каб намаляваць нацюрморт. А потым яго уже працавала над ім. Гэта вось я запомніўся мне такі нацюрморт «Вязанка». Это якраз была выстава, прысвечаная Купалу і Коласу. Зараз нацюрморт Нацыянальным музеі знаходзіцца. Цудоўнейшы проста. І што мяне здзіўляла і ўвогуле ўсіх здзіўляла, гэта да апошняга часу яна была вельмі маладой. Маладой у мастацтве і маладой у жыцці. З ёй можна было разважаць на любую тэму. І не адчуваўся ўзрост. Яна магла знайсці агульную мову з любым, з маладым чалавекам, і, если кажуць, са сталым. Ну, вось гэта в асноўным, што хацелася б сказаць. Увогуле гэта проста, як кажуць, падарунак лёсу, калі сустракаешся з такімі людзьмі ў жыцці. Я познакомилась с Ядвигой Иосифовной Радзяловской на своей собственной свадьбе. Мой муж, Герасименко Юрий Павлович, в свое время был учеником Ядвиги Иосифовны. Он ходил к ней в изостудию. И потом мы дружили семьями, очень часто ходили к ней в гости. Она приглашала нас и на Новый год, и на Рождество. На 8 марта, естественно, мы уже как традиция приходили к ней поздравлять ее как женщину. А женщина, она была удивительная, тонкая, очень меня поразило то, что она очень любила украшения. Она говорила: женщина без украшений – раздетая женщина. Потом меня еще Удивило ее трепетное отношение к животным. Она никогда не выбрасывала ни одного кусочка хлеба, ни одного кусочка какого-то съестного продукта. Она все это выносила животным. Ну, а как художник она просто необыкновенный. Если верить моему мужу, то она была в то время самым лучшим колористом в Беларуси. Но, к сожалению, ее недооценили здесь, в Беларуси. Может быть, политика была такая, может быть, потому что она была полька. Но зато ее оценили в Польше. Она была заслуженный деятель культуры Республики Польской. В основном она писала натюрморты. Я, конечно, не художник, но ее работы меня трогали до глубины души и удивляли своей тонкостью, своей красотой просто необыкновенной. Ну, а муж, он уважал ее очень глубоко и считал своим лучшим другом. 2012 год богат знаменательными событиями. Будет отмечаться 130 лет со дня рождения Янки Купалы и Якуба Колоса. Недавно мы отметили юбилей Максима Богдановича, а в марте месяце ожидается опять знаменательная дата 110 лет со дня рождения художницы Ядвиги Иосифовны Раздиловской, которая является старейшей художницей. Она основала первую художественную студию, у которой учились многие современные наши молодечнинские художники. Ядвига Иосифовна Раздиловская была замечательным мастером натюрморта, и один натюрморт она подарила нашей школе. Когда я была в Минске на выставке, мне больше всего запомнился натюрморт ее амариллисы «Кветкі кахання». И вот у меня дома теперь зацветает амариллис, они цветут именно этой порой. И родилась она в один день с композитором Фредериком Шопеном, и если в городе отмечается эта дата, то отмечается вместе музыка и живопись. И вот Василий Михайлович, ее ученик, и Юрий Васильевич, ее ученик, хорошо помнит уроки Ядвиги Иосифовны Раздиловской. И художники готовятся к марту, к дню ее рождения, организовать во Дворце искусств выставку. А теперь слово Василию Михайловичу. Я калі попаў, паступіў у студыю, хаця я толькі год правучыўся, для мяне было такое захапленне, як сапраўды попаў у нейкі храм, поскольку ў школе я маляваў трошкі, но зайшоўшы, убачыўшы гіпсы, убачыўшы адносіны, што так для цябе адносяцца людзі, мастакі сталі, аж трошкі страшнавата было. Тым больш, што разам былі такія, я ж, еще раз повторяю, такія дзядзькі, там і па 40 гадоў, і за 40, і па 30. Вот, но адносіны Ядвігі Іосифаўны былі вельмі такія далікатныя, што здавалася, што, ну, як Іра Ханеўская сказала, потихоньку скажа голосом спокойным, что зрабіў работу ці не зрабіў, говорит, так сорамна становится, что никому не трэба было тебя погонять, кричать, не адзнакі ставить. Была сапраўды творчая атмосфера. І я займаўся скульптурай, вельмі любіў скульптуру, і на прагляды, заўсёды у нас былі такія прагляды, падобныя на нашую школе, прыязджаў мастак Фёдор Фёдор Зильберт, по-моему, выкладчык тэатральна-мастацкага інстытута. І вось я тады вырашыў паступіць на скульптуру. Чакаў год, паступіў, праўда, праз паўгода перавёўся, хаця вельмі вялікі конкурс быў. І 1 сакавіка мы заўсёды сабіраліся ў Ядвігі Іосифаўны, святкавалі дзень Шапена, называўся, вельмі шчырая атмасфера была, заўсёды прыгожая, такая далікатная, можна сказаць, старасветская. Дзеліліся цікавымі думкамі наконт мастацтва, культуры, гісторыі. Сюды прыязджалі і вялікімі такімі кампаніямі, калі Ядвіга Іосіфаўна была, Юра Герасименко, Саша Пашкевич. То есть это, наверное, вот адны з мясцін. Для мяне так я вот кажу, што у Вязанку заўжды прыязджаеш очиститься душой. И вот сюды прыязджаеш, это как бы для очищения. Шмат было сюды цікавых сустрэч, вот, безумоўна, калі тут яшчэ і Ляпіха жыў у гэтых жа пакоях, калі яшчэ тут і музея не было, проста была хата. Вось я тут і гляжу, і вот макеты у экспазіцыі, творы. І гэтага дуба ўжо няма на гэтым полі, вот зараз я паглядзеў. То есть час вельмі бяжыць хутка, і ўсё мяняецца, але заўжды вот душа просіцца сюды прыехаць. А в сённяшні дзень гэта цудоўны, это ж увогуле, это цуда. Это такая природа, такі настрой, нешта ўсё это хмарка, нешта пераліваецца, пераходзіць. Такая паэтычная мясціна, просто, ну, калі ехалі, казаў, што, ну, прыгажэй, чым Беларусі, няма нідзе. Видишь, Микола, великое счастье быть в Бушлянах, вспоминать тых людей, якія былі заўсёды побач з намі. І, напэўна, вялікая радасць, што мы ведалі Ядвігу Радзілоўскую, якая любіла быць у гэтых пакоях. Михаил Симонович Ляпеха быў яе сябра. Вялікая колькасць мастакоў, кожны дрэўца знаёмыя. Этой мясціны не бывала прыгожая, не такая Швейцарыя беларуская. І што асабліва сёння рады, гэта хата. Хата Багушевича настолькі адбудавана, настолькі яна мае сёння прыемны выгляд. Гэта музей, мемарыяльны музей Багушевича. Мы ніколі не думалі, што з яе атрымаецца такі чуд, такая прыгажосць. Слово удзячнасці трэба сказаць былому старшыні калгаса Анатолію Анатольевичу Яніцу. Гэта ён зрабіў усё, паехаў у Міністэрства культуры, дабіўся таго, каб з этой хаты зрабілі музей. Я думаю, што можна сказаць не толькі словы ўдзячнасці этому чалавеку. Шмат зрабіў, конечно, Михаил Симонович Ляпеха для этой хаты. Таму што ён тут жыў у этой бакоўцы, памятаеш, там збоку жыў. Каб не ён тут жыў, то, магчыма, я перанеслі на Дробцы эту хату. Всё ж таки ён захаваў для нашчадкаў, а Анатолий Анатольевич давёў яе да ладу. Рыгор Васильевич таксама, напэўна, ёсць што ўспомніць. Ну, я Як таксама малявалі, быў у працавалі. гэтых вандроўках, на пленэр выязджалі, Ядвіга Іосіфаўна была з намі, хадзіла па гэтых мясцінах, набіралася энергіі. Ну, да. Восень, такія цудоўныя краявіды. Шкада, што не ўзяў акварэль, але ж вось, думаю, алоўкам добиться каких-то таких вот мастацкіх цудаў. Раней, калі прыязджалі Ядзвіга Іосіфаўна Радзіялоўская, Герасіменка Юрый Павлович, тады я іншымі вачамі глядзеў на то ўсё. Цяпер, калі ўжо не адзін год тапчу гэту сцежку ў мастацтве, дык іншымі вачамі ўжо всё это бачу. Зусім іншыя кампазіцыі, якія-то ў галаве мроюцца такія вось. Я хочу сказаць шчырыя словы удзячнасці кіраўніку гэтай студыі, якая узялася за гэтую справу і прадоўжыла яе. Гэта Галіна Александровна Сушкова. І давайте ёй пааплодируем за тыя шчырыя размовы, якія яна правяла з вами, за тыя цёплыя словы, якія яна сёння гаварыла вам. І каб не засталося гэта ўсё ў небыццё, мы, конечно, пастараліся напісаць 50-гадовую старонку гісторыі гэтай студыі. Вось яна, гэта першы, можна сказаць, буклет гэтай студыі, у якім змясціліся звесткі, інфармацыя аб студыі, аб кіраўніках, аб іх выхаванцах і іх працы. І гэты першы буклет я хачу падараваць. Першаму чалавеку, які стварыў гэтую студыю, Кастусю Іванавічу Харашэвічу. Калі ласка, Кастусь Іванавіч, вам. Мы продолжаем нашу урачыстасць і ўсіх вас запрашаем паглядзець выставу. Так малітоўна, нібы на імшы, калі гучаць мелодыі Шапэна, і светла, і прыемна на душы, і мастакам нагадвае нязменна, як першы каляндарны дзень вясны прыносіў абуджэнне, хвалявання, нібы да споведзі зляталіся яны да сваёй пані Ядзі на спатканне, і кожны адчуваў сваю вясну, натхнёны быў і музыкай, і словам. Яна ж знаходзіла нябачную струну, пачуццям кожнага іграць была гатова, яднала, песціла, галубіла ў свой час, прымала, навучала ўсіх сардэчна, у абраных і дасюль агонь не згас у мастацкім асяродку Маладэчна.